нешчаслівае каханне, дзеці, што не слухаліся маці, і жонка, што пасварылася з мужам. Усё гэта легенды, которые расказваюць пра раку Вяллю. Яе ж называюць яшчэ Віліяй па-руску, а па-літоўску гэта Нярис. На гэтай рацэ, которая прыток Нёмана, стаялі дзве былыя сталіцы Вялікага княства літоўскага – Вільня і Кернаве. А зараз да легендаў. Маці, у которой былі непаслухмяныя і разбэшчаныя дзеці, так іх пракляла, што сын ператварыўся ў камень, а дачка ў раку. Прычым у гэтага каменя кшталт чалавека, але без галавы, бо галаву яму нібыта разбіла маланка. Вось такая легенда пра рэчку Вяллю і Сцяпан камень на яе беразе. Другая легенда романтычная і страшная, яна звязаная з каханнем. Справа ў тым, што чорт паабяцаў Сцяпану дабіцца кахання Вяляны прыгажунні, але за гэта прасіў: адрачыся ад Бога. Ну і што ж атрымалася? Бог пакараў і Сцяпана, і чорта. Чорта разбіла маланкаю, а Сцяпан ператварыўся у камень. Вяляна, конечно, яго пакахала, але было ўжо дужа позна, бо кахаць камень не вельмі цікавая справа. То вось Вяляна стала плакаць, і яе слёзы далі пачатак рэчцы Вяллі. Яшчэ адна легенда пра рэчку Вяллю, ці Вілію, ці Нерис, звязаная з тым, што нельга працаваць у святочныя дні. Камяні, которые стаяць на яе берагах, называюць быкамі. І нібыта гэта тыя быкі аратага каменнага, которага ператварыў Бог у камень разам з быкамі, бо ён працаваў на святы. Ну, а яго жонка, Акуліна ці Куліна, ператварылася ў сасну ў адных легендах і ў рэчку ў другіх легендах. А яшчэ ёсць легенда пра чарцей, которая тлумачыць, чаму рэчка Вялля такая звілістая. Нібыта чэрці хацелі яе перагарадзіць і засыпалі каменнямі. Але рэчка абыходзіла гэтыя каменні то з аднаго боку, то з другога. І так вілася і в'ецца да нашых дней наша прыгажунька Вялля, Вілія, Нярис, прыток Нёмана.